Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Прывітанне, паважаныя гледачы. Сёння у гэтай студыі гуляе каманда гомельскага дзяржаўнага цырка. Мяне завуць Александра, і я капітан гэтай каманды. Са мной гуляюць мае калегі Сергей, Александр, Алла і Кацярына. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Кот наплакаў. Гэта колькі? Хутка, лёгка, высока. Частину мовы назовите. Подбярыце антонім да слова спякота. У Гомелі ці ў Магілёве ёсць копія мінскага дома ўрада. У якім стагоддзі нарадзіўся Францыск Скарына? У якім годзе была абвешчана незалежная і самастойная дзяржава Рэспубліка Беларусь? Васіль Дятлік і Ганна Чарнушка, героі гэтага аўтара. Прозвішча аўтара назавіце. Калі мы адзначаем свята працы? Як называецца народны лялечны тэатр? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Па-руску 7, а па-беларуску? У агародзе агародніна, а ў садзе? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Добрый день, меня зовут Сергей. На сегодняшней гульне я набрал 40 баллов. Я выбираю категорию «История» и буду гулять 3-м. Добрый день, меня зовут Кацярына. Сегодня я заняла 2-е место. Обираю категорию «Мова» и гулять буду 2-й. Добрый день, меня зовут Александра. Мне засталася категория «Культура» и гулять я буду 1-й.
Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Аляксандра, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Аляксандра, я рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Я таксама. Добрый дзень, Алена. Добрый дзень. Адразу скажыце мне, а кім вы працуеце ў цырку? Я працую памочнікам дырэктара. Чаму? Цырк так любяць і дзеці, і дарослыя. У цырку ёсць магічны круг, манеж. Мабыць, именно ён так і прыцягвае усіх людзей. Дзякуй. Ну што, гуляем? Гуляем. У вас катэгорыя культура. Першы вялікі вершаваны твор, напісаны на лацінскай мове для заходнеславянскага чытача, гэта паэма беларускага аўтара эпохі адраджэння Міколы Гусоўскага. А якую назву яна мае? Песня пра тура, песня пра быка ці песня пра зубра? Гэта ответ В, песня пра зубра. Вы так упэўнена кажаце? Гэтыя веды яшчэ са школьных гадоў мяне засталіся. Ну добра, я прымаю ваш адказ. Неяк у Рыме пры сціжме людзей незлічонай сведкам відовішча быў я бою быкоў на арэне. Гэтак пачынаецца твор, а сама паэма называецца «Песня пра зубра». Вы правильно адказалі? Наступнае пытанне. Аляксандра, у вас все добра. Вы цудоўна ведаеце літаратуру. Разгледзьце, калі ласка, фотаздымак, які зараз з'явіўся на вашым экране. Гэты помнік усталяваны ў Заслаўі. Якой беларускай княгіні ён прысвечаны? І варыянты. Рагнеда, Прадслава ці Анастасія. Прадслава – гэта свецкае імя Ефрасіні Полацкай. Я буду прасіць сваіх калег. Паважаныя мае сябры, дапамажыце мне, калі ласка. Рагнеда. Заслаўлю, да. Вся команда згодна. Рагнеда. Адказ. Адказ варыянт А. Аляксандра, вось што атрымалася. Усе вашы сябры спыніліся на першым варыянце. А. Рагнеда. Паспрабую згадзіцца з калегамі і адкажу Рагнеда. Добра, я прымаю ваш адказ. Вы выбралі Рагнеда з дапамогай каманды. І зрабілі правільна. Вы малайчына. Дзякуй. Алена, я хацела падзякаваць сваёй камандзе. Калі ласка. Сябры, вялікі дзякуй за дапамогу. Кахаю, люблю, беларускаму краю бясконца я слова люблю паўтараю. Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Аляксандра, такія варыянты. Канстанцыя Буйло, Данута Бичэль ці Геннадзь Бураўкін? Ну, я адкажу, што гэта Геннадзь Бураўкін. Вы думаеце, што гэта мужчынскі верш? Так. Гэта ваша інтуіцыя? Так. Дарэчы, Геннадзь Бураўкін напісаў шмат вершаў, якія потым сталі песнямі. Гэты верш у песенным стылі. Чамусьці думаеце, што жанчыны такія вершы не напісалі б? Чаму? Магла і жанчына напісаць. Але ж все-таки мне прыемней думаць, што пра любоў і каханне пішуць мужчыны. Ты нясі, мяне нясі, конь незацугляны. Ведаеце такую песню? Чула? Чула. Вось гэта
песня на верш Геннадзя Бураўкіна. А гэты верш «Кахаю, люблю беларускаму краю, бясконца я слова люблю паўтараю, ён жаночы». І напісала яго Данута Бичель. Вы неправильно отказали, однако галаву попелом не посыпаем. И идем далее, Александра. Зноў мы згадаем Еўфрасіню Полацкую. І вось у якім кантэксце. Знакаміты крыж Еўфрасіні Полацкай быў абабіты залатымі і сярэбранымі пласцінамі, упрыгожаны каштоўнымі камянямі. А з якой драўніны ён быў выкананы? З драўніны манга? З драўніны ядлоўца ці з драўніны кіпарыса? Калі б я была Ефрасіняй Полацкай, я б, можа, жадала, чтобы гэты крыж, ён быў бы з кіпарысу. Вельмі мне падабаецца гэтае дрэва. Але я адкажу ответ Б, ядловец. Так вы ж кажаце, што калі б я была Ефрасіняй Полацкай, то крыж бы быў бы з кіпарысу. А чаму самі ядловец выбіраеце? Мабыць, таму што ядловец бліжэй да Беларусі. Хай будзе кіпарыс. Вельмі прыгожае дрэва. У 1161 годзе Ефрасіня Полацкая звярнулася да майстра-ювеліра Лазара Бохшы, які зрабіў шасціканцовы крыж вышынёй каля 52 сантыметраў. І крыж быў зроблены з драўніны кіпарыса. Вельмі добра. Гэта правільны адказ, вы малайчына. Пятае пытанне, Александра. Звярніце, калі ласка, увагу на гэтае палатно. Хто з беларускіх мастакоў з'яўляецца аўтарам карціны «Мінск 3 ліпеня 1944 года»? І варыянты. Михаил Савіцкі, Валянцін Волкаў ці Альгерд Малішэўскі. Да, я вспомнила. Мне здаецца, гэта Михаил Савіцкі. Справа ў тым, што у кожнага з гэтых мастакоў, якія пералічаны, у іх творчасці прысутнічала тэма вайны. Дарэчы, гэтая карціна «Мінск 3 ліпеня 1944 года», дзень вызвалення Мінска і Беларусі, яна знаходзіцца ў Нацыянальным мастацкім музеі. 10 гадоў з 1945 па 1955 год ствараў яе аўтар. І яе аўтар Валянцін Волкаў. На жаль, Вы неправільна адказалі. У вас 30 балаў. Гэта вялікая колькасць, адно пытанне. Што з пералічанага не з'яўляецца элементам паяснога адзення нашых продкаў? Камізэлька, андарак і нагавіцы. я ведаю, што андарак – гэта юбка. Так. А вось камізэлька – гэта жылетка па-руску. Вы ўсё перакладаеце. Да. Дык вы добра па-беларуску ведаеце ўсё. Я вельмі хацела, каб у мяне была катэгорыя мова. Зразумела. Ответ А – камізэлька. А нагавіцы? Можа, гэта якісь від штаноў? Ответ А – камізэлька. Нагавіцы? Гэта штаны. Яны трымаюцца на поясе, а вось камізэлька трымалася на стане, мацавалася на плячах, і яна не адносіцца да паяснога адзення. Віншую. Дзякуй. Я вельмі рада. Малайчына Александра, цудоўны вынік, 40 балаў у вас. 40. Я кожнаму гавару, а хочаце прымножыць балы? Хочу. Што трэба зрабіць? Сказаць мне: гуляю і стаўлю на кон 40 балаў.
Дарэчы, дадатковае пытанне, яно не будзе мець варыянтаў адказаў, але, можа вам слых ваш будзе песціць тое, што гэтае пытанне будзе з катэгорыі мова. Я буду гуляць і пастаўлю ўсе свае балы. Цудоўна. Рызыковы чалавек Александра. так. Пытанне такое. Па-руску мысль, а па-беларуску? Думка. У вас 80 балаў, Александра! Дзякуй вялікі, Алена, я вельмі рада. Кацярына, вітаю вас. Добрый день, Елена. Кацярына, вы ў цырку на якой пасадзе? Я ў цырку працую вядучым юрысконсультам. Зразумела. Скажыце, калі ласка, а колькі супрацоўнікаў у гомельскім цырку? Ну, прыкладна. Больш за 100 чалавек. Вялікі калектыў. Вялікі калектыў. А вы па жыцці чым цікавіцеся? Вы творчы чалавек? Я лічу, што да, таму што музыка вельмі цікавіць мяне. Кацярына, вы выбралі катэгорыю мова. А чаму? Таму што мне здаецца, з гэтых 3 катэгорый мова найбліжэйшая да мяне. Цудоўна. Першае пытанне для вас. Гуляем. Гуляем. Вызначце значэнне слова «цясляр» і адкажыце, з якім матэрыялам працуе гэты майстар? З цэглай, з дрэвам ці з фарбай? Я бы фарбы не разглядала. А чаму? Інтуітыўна. Цясляр. Я б адказала дрэва. Дрэва. Не з цэглай, цясляр, цэгла. Бачыце, нават літара аднолькавая. Мне здаецца, дрэва. Прымаць гэты адказ? Ці яшчэ падумаеце? Першы, як лічыла, так і адкажу. Варыянт Б. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. Вы адразу адкінулі фарба. Таму што маляр, праўда, і мастак. Гэта ў іх фарбы. А вось цэгла. З цэглай працуе муляр. А з дрэвам цясляр. Вы правільна адказалі. Дзякуй. Малайчынка. Пераходзім да наступнага пытання. Які з прапанаваных варыянтаў словазлучэння правільны? Па выхадных днях, у выхадныя дні ці па выхадным дням? Першае інтуітыўнае варыянт А. У выхадныя дні у рускай мове. Беларуску я лічу па выхадным дням, таксама выхадным дням рускія сканчанне слоў. Вас тут насцярожваюць менавіта канчаткі па выхадным дням. Так. Вы думаеце, што ў беларускай мове такіх канчаткаў няма? Так. Я б адказала па выхадных днях. Напрыклад, крама працуе па выхадных днях или у выхадныя дні. Варыянт А па выхадных днях. Я прыняла ваш адказ. Даведнікі гавораць пра тое, што словазлучэнне па выхадным дням недапушчальнае. І далей даведнікі кажуць, што патрабуецца сінтаксічная канструкцыя з прыназоўнікам «у». У выхадныя дні працуе крама. Вы адказалі неправільна. Правильно. На жаль, але... Але мы цяпер гэта дакладна ведаем, правда, Кацярына? Так. Трэцяе пытанне, і яно будзе абавязкова лёгкім. Паглядзім. Якое значэнне мае фразеалагізм «гарадзіць плот»? Варыянты значэнняў: падманваць, ствараць перашкоды і гаварыць абы што. Варыянт вы гаварыце абы што. Вы так хутка і ўпэўнена. На гэты раз так гаварыць абы што. Што ты гародзіш?
Не падманваць. Не падманваць? Гарадзіць плод? А ствараць перашкоды? Гарадзіць плод. Гаварыць абы што, тое, пра што я падумала адразу. Вось дзяўчына стаіць на сваім і ўсё тут. Вы адказалі на гэтае пытанне хутка. І правільна. О, Малайчына. Можна гучней гаварыць дзякуй, і Дзякуй. можна гучней пляскаць у далоні. Чацвёртае пытанне, і у вас яшчэ ёсць дапамога каманды. памятаю. У якім сказе з прапанаваных ёсць граматычная памылка? Ён быў няўдалай выскачкай. Мы пранікліся жалем да кацяняці, і нарэшце хлопцы выбраліся ў грыбы. Я бы адказала варыянт Б, таму што лічу, мы пранікліся жалем да кацяня. Да кацяня. А у варыянце А і В тут няма памылак. Нарэшце хлопцы выбраліся ў грыбы. Лічу, што няма. Па грыбы. Па грыбы? Заблыталі вы мяне. Няўдалай выскачка. Ён мой ці яна мая? Выскачка. Ну тут пра яго ж гаворыцца. Гэта ж ён. Мабыць, варыянт В. Па грыбы. Ён быў няўдалым. Ён, верна, ён. Калі мы гаворым ён, значит, гэта мужчынскі род. Так. Значит, ён быў няўдалым выскачкай. Значыць, знайшлі памылку. Лічу, што так. Так. Варыянт А. Ён быў няўдалым выскачкай. Вы выбралі варыянт А і зрабілі правільна. Вы малайчына. Дзякуй. Беларусы ідуць у грыбы, у ягады, у арэхі. Ён быў няўдалым выскачкам. Вось так трэба выправіць гэтыя граматычныя памылкі. Іх дзве. Адна ў прыметніку і адна ў назоўніку выскачка агульнага роду. І паколькі гаворка ідзе пра яго, ён мужчына, значыць, мы мяняем канчаткі на канчаткі мужчынскага роду. Дзякуй, малайчына. Дзякуй. Пятае пытанне. У якім з прапанаваных слоў замест пропуску трэба напісаць літару У складовая, галосную У? Каўчук, лаўсан ці баул? Каўчук, лаўсан, баул. Пасля галоснай у нескладовая. Ну, гэта такое самае-самае вядомае правіла, аднак, бачыце, ёсць жа і выключэнне. Буду прасіць сяброў. Мабыць, на апошняе адкажу сама. Каманда моя, дапамажыце мне з такім пытаннем. Катя, вось які адказ мы атрымалі ад вашых сяброў. Усе адзінагалосна сказалі, што у слове «баул» пішацца «у» складовая. Абіраю варыянт В. Баул. Баул. Ну, добра. У запазычаных словах «у» складовая пішацца пад націскам. Слова «баул» пад націскам. І мы пішам «у» складовая. Вось ён адказ. Малайчына правільна адказала, і каманда цудоўна дапамагла. Можаце сказаць дзякуй? Вялікі дзякуй. Апошняе пытанне. Які варыянт назоўніка «гар» у форме творнага склону правільны? Гар'ю, гарам ці гарру? Гар, я лічу, што гэта мужчынскі род у беларускай мове. Тады кім-чым гарам. Не гар'ю, таму што гэта для жаночага. Гарру
Гэта я бы адказала таксама для жаночага. Калі мае разважанні без памылак, тады варыянт Б гарам. Назоўнік гар у беларускай мове мужчынскага роду. І правільны варыянт гарам. Вы малайчына. Дзякуй. Вельмі прыемна. Віншую, проста віншую. Колькі балаў вы зарабілі, памятаеце? 50? Вы можете паставіць на кон пэўную колькасць балаў ці ўсе свае балы. І калі вы адкажаце на пытанне, якое я вам задам, правільна, варыянтаў адказу у вас не будзе. І ў каманды дапамогі мы не зможам папрасіць. Вы прэтэндэнт на перамогу. Гуляем. Гуляем. А колькі балаў ставіце на кон? 40. 40. 40. Ну, добра. І атрымліваеце такое пытанне. Паглядзіце, калі ласка, на экран. У якой з абласцей Беларусі знаходзіцца гэты помнік архітэктуры? Гродзенская вобласць, таму што гэта толькі разважанні, таму што стыль архітэктуры вельмі пахож на архітэктуру западную. Варыянтаў другіх няма. 3, 2, 1. Гродзенская. Гэта правільны адказ. Малайчына, 90 балаў. Кацярына. Дзякуй, вялікі дзякуй. Сергей, ну, ўрэшце рэшт, да нас дабраліся хлопцы. Я вітаю вас на вялікай пляцоўцы. Взаемно. А вы гісторык па адукацыі? Так, у адукацыі я гісторык, скончыў я наш універсітэт Францыска Скарыны больш за 15 год таму. Я зразумела, а кім вы працуеце ў цырку? На сённяшні дзень у цырку я працую спецыялістам па связях з грамадскасцю. Зразумела, але гэта вельмі цікавая справа. Цікавая. Сергей, вось вы прыйшлі сюды адказваць на пытанне, а мне ніхто ніколі не задае пытанняў. Задайце мне якое-небудзь, ці адкажу я. Як вы лічыце, у якім годзе быў пабудаваны наш сённяшні цырк? О, гэта я ведаю. Гэта я ведаю. Я ведаю год пачатку будаўніцтва, таму што гэта звязана з маім асабістым жыццём. 1969 год – гэта пачатак будаўніцтва Гомельскага дзяржаўнага цырка. Я правильно адказала? Ну, так. Ну што, мы пачынаем? Пачынаем. Першае пытанне такое. Назавіце імя героя, які здзейсніў адну з буйнейшых дыверсій Вялікай Айчыннай вайны, падчас якой былі знішчаны 4 эшелоны нацыстаў, што накіроўваліся на фронт. Фёдор Крыловіч, Марыя Восіпава, дзед Талаш. Талаш сапраўды вядомае прозвішча, герой, так бы мовіць, Восіпава і Крыловіч. На гэта пытанне я бы прасіў дапамогі сваіх калегаў. Паважаныя калегі, такое пытанне, на якое прашу вашай дапамогі. Ну, он больше как с Где-то самый повести. известный, Он с да, повести потому больше, что- да. Значит, Крылович давайте. Сергей, ну вот што атрымалася? Усе вашы сябры, яны кажуць, што гэта Фёдор Крыловіч. Пакінем варыянт А і застанемся на гэтым адказе. Варыянт А. Дзед Талаш. Усе яго ведаюць, герой і Першай сусветнай вайны, і герой грамадзянскай, і герой Вялікай Айчыннай вайны. І да гэтага подзвігу ён не мае дачынення. Марыя Восіпава. Ну, усе ведаюць, што гэта вядомая падпольшчыца антыфашыстка, якая мела дачынення да ліквідацыі Вільгельма Кубы. І Фёдор Крыловіч, які 30 ліпеня 1943 года у Асіповічах такім чынам знішчыў 30 танкаў «Тыгр» і «Пантэра», а таксама вялікую колькасць боепрыпасаў і паліва, якія накіроўваліся на фронт. Вы адказалі правільна? Дзякуй вялікі маёй камандзе. Цудоўна. Сергей, пытанне нумар 2.
у якім горадзе была прынята дэкларацыя аб уваходжанні заходняй Беларусі ў склад БССР? Варыянты такія: Беласток, Мінск і Гродна. Гэта 1939 год. Декларация об уваходжанні Заходней Беларуси в склад БССР. Белосток – это самая заходняя кропка тогдашней БССР. А Белосток уваходил у склад до 45 года. Белосток ці Гродна. Думаю, что адказ на гэтае пытанне будзе Белосток. Добра, я прымаю ваш адказ. Дэкларацыя з'яўляецца важным дакументам, які зафіксаваў волю народа Заходняй Беларусі да ўз'яднання ў межах адзінай беларускай дзяржавы. І яна была прынята сапраўды не ў Мінску. І не ў Гродна, у Беластоку. Вы правільна адказалі. Дякую. Малайчына. Трэцяе пытанне. Сергей, увага. Як называлася у 17-18 стагоддзях пасяленне дробнай шляхты, якое размяшчалася за межамі фальваркаў? Хутар, слабада ці застенак? Думаю, што гэта как і у фармаце гэтага пытання, гэта будзе застенак. Слабада так? Гэта больш вялікае паселенне, вось, і там жылі і мяшчане. Хутар – это больш дробная, і такім чынам там маглі жыць і шляхта, магла жыць і также сяляне, а вось застенак тыповы прымер таго, што это вот дробная шляхта, якая пасялялась і не мела прыгонных сялян у сваёй валоснасці. То есть яны маглі быць і без сялян. Ну, такая версія прыгожая, усё тлумачыць. Я ваш адказ прыняла. Ну, гэта сапраўды не слабада. Шляхта жила у застенках. Вы правильно отказали. Гэта паселішча за стенкамі. Гэта значыць за межамі фальварка. І называлася гэтая шляхта так, як вы сказали, засцянковая шляхта. Цудоўна. Чацвёртае пытанне незаўважна падабралася. Звярніце ўвагу на экран. Перад вами герб аднаго з рэгіёнаў Беларусі. А якой вобласці ён належыць? Мінская, Гомельская, Магілёўская. Ну, конечно, Гомельская, і можна пералічыць тыя гербы, якія унесены непасрэдна ў сам герб. Так. Вось, если брать с левой стороны, это рожок, это Рогачоў, калі не помыляюся, а чорны орол – это Мазыр, вершник – это Рэчыца, и лучник – это, мабыць, Жыткавічы. По центру, конечно, мы бачым сам герб рысь, герб нашего города. Таму Гомельская. Сергей літаральна па элементах разабраў гэты герб. Так, сапраўды. Наступнае пытанне. У Вялікім княстве літоўскім сярод адзінак вымярэння быў і фунт. А мерай якой велічыні ён з'яўляўся? Даўжыні, плошчы ці вагі? Так, фунт 100% не плошчы. Фунт даўжыні ці вагі. Ну, пакіну варыянт В. Фунт чаго можа быць? Фунт ліха. Фунт ліха, ага. Ад 360 до 450 грамаў. Гэта была велічыня фунта. Вы правильно адказалі. Дякую. Шостае пытанне, Сергей. На якія адміністрацыйна-тэрытарыяльныя адзінкі падзялялася БССР у перыяд з 1924 до 1938 года? На акругі, губерніі ці вобласці?
Так, на гэтае пытанне хацелася б адказаць в обласці, но в обласці з'яўляюцца ў 38 годзе. Таму акругі таксама не. Таму пакіну варыянт Б губерніі. А чаму в обласці, вы кажаце, не разглядаеце таму, што яны толькі з'явіліся ў 38 годзе? Так? Мабыць, і не так. В обласці існавалі ў 30-е гады, калі не памыляюся, ў канцы 30-х была абразавана наша вобласць. Губерніі існавалі і ў пачатку 20-х гадоў 20-го стагоддзя. Гомельская губерня такая самая ў 21 годзе. Акругі наўрад ці. А ці губерні, ці вобласці? Ну, я думаю, пакінем губерніі. 3, 2, 1. В области. В области. Я прыняла адказ. Калі б вы сказалі губерніі, адразу прогучаў гук неправільнага адказу. Вы сказалі в обласці. І гук неправільнага адказу прогучыць. Акругі. Таму што з 1924 года по 1938 тэрыторыя БССР падзялялася на акругі. Сергей, у вас 50 балаў. І калі вы хочаце стаць пераможцам, то трэба ставіць усе ваши 50 балаў на кон. Конечно, я пагажаюся. 50 балаў Сергей ставіць на кон цудоўна і атрымлівае пытанне з катэгорыі культура. Як называецца беларускае народнае і рэлігійнае восеньскае свята, якое традыцыйна тлумачыцца як пераход ад лета да зімы? Дажынкі нерэлігійныя, гэта непасрэдна будзе так, Спас гэта жнівеньскі. Не памятаю. Не памятаеце. Адказа няма. Нема адказу. Но калі я скажу, што гэта Пакроў. Пакроў. Ну, зараз я ўспомню. Пакроў. Пакрыла. Сергей, гэта гульня. Так, сапраўды. Наша гульня была вельмі цікавая. І сапраўды некія пытанні былі для мяне вось такія нелёгкія. А гэта само па сабе цікава. Дзякуй вам вялікі. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэты цудоўны кубак сёння забірае Кацярына. Кацярына, я шчыра вас віншую. Валодайце, калі ласка. Вялікі дзякуй за цікавую гульню, за пазітыўны настрой. У чарговы раз я зразумела, які ў нас дружны калектыў нашага гомельскага дзяржаўнага цырку. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.